Вот ключевое слово тут война. Альбо мы их знішчым, альбо яны нас. Лукашэнку гэта не вельмі спадабалася. Надо усиливать пропаганду и контрпропаганду и идеологическую работу. З выступу Александра Лукашэнкі на медыафоруме ў Магілёве я б звярнуў увагу на два моманты. Першы момант – гэта тое, дзе ён казаў, што ідзе інфармацыйная вайна. Информационная война – это прелюдия к горячей фазе противостояния. Это дезинформация, попытки ввести предполагаемого противника в заблуждение, погрузить в туман бесполезных сведений. Это попытки запутать, заставить сомневаться в своих ценностях, убеждениях, силах. Вот ключевое слово тут война. То бок не просто информационная борьба, политичная борьба у медиях, а менавіта война. То бок гэта война на знішчэнне. Ситуация такая, як ён яе паставіў, альбо мы іх знішчым, альбо яны нас. То бок ніякага кампрамісу, ніякага прымірэння тут не магчыма, і ўлады сапраўды вядуць гэтую вайну на знішчэнне. Невыпадкова ўсе незалежныя медыі выкінутыя з краіны, аб'яўлены экстрэмісцкімі фармаваннямі, 35 журналістаў сядзіць за кратамі. Гэта сапраўды вайна на знішчэнне. І тут Лукашенко быў шчыры. А другі момант, на які б я звярнуў увагу, гэта тое, што ён пакрытыкаваў дзяржаўных прапагандыстаў і блогераў за тое, што яны дрэнна адгукаюцца пра украінскі народ. Ну что вы все время трепете эту Украину? Вы же не забывайте о том, что когда-то нам придется с ними налаживать отношения. Это соседская наша страна. То бок яны проста паўтараюць усе тэзісы, наратывы расійскай прапаганды, якая фактычна атаясамляе і, як яны кажуць, нацысцкі рэжым і ўвесь украінскі народ, што гэта ворагі, чаму ворагі, бо яны супраціўляюцца расійскай агрэсіі. Лукашэнку гэта не вельмі спадабалася. Тое, што і беларускія прапагандысты тое самае робяць. Я думаю, тут як бы з двух прычын. Першая, для Лукашэнкі вельмі балючая сітуацыя, як да яго цяпер ставіцца ўкраінскае грамадства. Вядома, што яшчэ зусім недавно, нават яшчэ пры Владзіміры Зеленскім, сацыёлагі украінскія паказвалі, што Лукашенко з'яўляецца самым папулярным замежным палітыкам ва ўкраіне. А цяпер, пасля пачатку вайны, Лукашенко займае другое месца па негатыву замежных палітыкаў пасля Пуціна, першае Пуцін. Для яго гэта такі пераварот стаўлення ўкраінскага грамадства вельмі балючы, і ён спрабуе неяк гэта кампенсаваць, а прапагандысты гэтаму не садзейнічаюць. Ну і да таго ж, я думаю, што яго не згубілася надзея стаць некім мадэратарам, некім міратворцам, і каб тут зноў у Менску ці ў Беларусі прайшлі некія перамовы пра мір, некі Мінск-3, бо быў Мінск-1, Мінск-2, які прынёс Лукашэнку вялікія дывідэнды. Ну вось таму такая рэакцыя на безглуздыя дзеянні беларускіх дзяржаўных прапагандыстаў. Мы сделали то, что удавалось вообще очень малому количеству стран, потому что когда мы консультировались с различными международными компаниями, когда мы смотрели на электоральные платформы, очень мало было случаев, чтобы кто-то для целой нации в изгнании создавал полноценную инклюзивную электоральную платформу, в которой можно было бы работать над выбором правительств в изгнании. Это единичный случай. И то, что мы сегодня сделали, это мы прошли первый опыт. Адбыліся выборы в координацыйную раду. Іх арганізатары разлічвалі, што з дапамогай гэтых выбараў, гэтай выбарчай працэдуры будзе падвышана палітычная вага гэтага органа,
бо ён атрымае такую свежую легітымнасць і можа прэтэндаваць на больш высокі статус у канфігурацыі апазіцыйных структур. Але адбылося пэўнае расчараванне, і пра гэта кажуць і эксперты, і палітыкі. Толькі менш 7 тысяч прыняла ўдзел у гэтай выбарчай працэдуры. Чаму так? Я б назваў 3 прычыны, хоць іх больш. Першая – гэта агульная дэпалітызацыя грамадства, як у самой Беларусі, так і за яе межамі. Другое – гэта палітычныя рэпрэсіі. Улады пачалі беспрэцэдэнтную атаку на ўсю працэдуру каардынацыйнай рады, і сама рада, і тыя платформы, тыя спісы, якія ўдзельнічалі ў выбарах, былі аб'яўлены экстрэмісцкімі фармаваннямі і аб'явілі, што ўсіх тых, хто ўдзельнічае ў выбарах, будуць пазбаўляць жытла і крымінальную справу узбуджаць у Беларусі. Гэта шмат каго адштурхнула ад гэтага працэсу, бо сапраўды гэтыя асцярогі трапіць пад рэпрэсіі, яны аказаліся ў пэўным сэнсе, як думаюць людзі, рэальнымі. І нарэшце, трэцяя прычына, шмат людзей не вельмі разумела, навошта патрэбна гэтая каардынацыйная рада, які сэнс у ёй, якая роля гэтага органа. Бо ёсць офіс Светланы Ціхановскай, ёсць аб'яднаны пераходны кабінет, навошта яшчэ нешта будаваць. Вот гэтыя прычыны і прывялі да нізкай яўкі. Але тут дзіўна вось што. Найбольш небяспеку ў гэтым адчула якраз беларуская ўлада. Менавіта беларуская ўлада пачала такія дзіўныя дзеянні, якія, можна сказаць, прадпрымалі толькі падчас прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Я маю на ўвазе там блакаванне ВПН і досатака і іншыя дзеянні, не кажучы ўжо пра завядзенне крымінальнай справы. Бо беларускія ўлады адчулі, што гэтыя структуры у замежжы могуць у пэўным сэнсе стаць некімі альтэрнатыўнымі органамі ўлады, якія ў момант нейкага палітычнага крызісу могуць адыграць сваю ролю. Таму і такая, здавалася б, на першы погляд, не вельмі матываваная атака і не вельмі матываваныя жорсткія дзеянні адносна удзельнікаў гэтай працэдуры. Поручение, еще раз возвращаемся к топорам, готовлены новые образцы. Хотели бы вас провести так называемое завершающее испытание. То есть нужно что-то подкорректируем и будем готовы к серийному производству. Лукашенко наведаў Воршу, завод Лехмаш, дзе яму паказалі выдатныя дасягненні захавання тэхналагічнага суверэнітэту, як кажуць Пуцін і Лукашенко, саюзнай дзяржавы. Яму паказалі сякеры, якія былі выпрацаваны на флагманах беларускай прамысловасці, на гарызонце і МТЗ. Не делать все. Надо делать не только топор, колун надо делать более мощный. Все вы должны делать. І вось Лукашенко застаўся задаволены. Нарэшце, праз 30 гадоў кіравання, у Беларусі выпрацавалі, стварылі сякеры на ўзроўні, мусіць, так сказаць, вышэйшых сусветных стандартаў. Таму тэхналагічны суверэнітэт саюзнай дзяржавы дацягнуты, і цяпер можна спакойна працягваць далей і не баяцца таго, што там ворагі на захадзе могуць апярэдзіць саюзнікаў у тэхналагічным развіцці.